У складзе дэлегацыі прадстаўнікі дзяржаўных органаў кіравання, буйных прамысловых прадпрыемстваў, дзелавых колаў рэгіёну. У прыватнасці дзелавое супрацоўніцтва з украінскімі партнёрамі абмяркуюць кіраўнікі прадпрыемстваў Амкадор Пінск, Гандальмаш, Кузлітмаш Пінскага доследна-механічнага завода. Пінскае адкрытае акцыянернае таварыства Палесі і Баранвецкае вытворчае баваўнянае аб'яднанне плануюць падпісаць камерцыйныя кантракты з украінскім бокам. Брызкая вобласць падпіша пагадненне аб гандлёва-эканамічным, навукова-тэхнічным і культурным супрацоўніцтве з Валынскай і Закарпатскай абласцямі. Будзе падпісаны план мерапрыемстваў на 2020-2021 гады па рэалізацыі пагаднення паміж брэсцкім аблвыканкамам і Запорожскай абласной дзяржаўнай адміністрацыяй, якое было заключана год таму ў Гомелі на першым форуме рэгіёнаў Беларусі і Украіны. Акрамя таго, плануецца да падпісання пагаднення партнёрстве і супрацоўніцтве паміж Пінскам і Цярнополем. Асновай падпісання дамовы паміж беларускімі і украінскім гарадамі стала супрацоўніцтва Палескага дзяржаўнага універсітэта з Цярнопольскім нацыянальным эканамічным універсітэтам. Кантакты паміж ВНУ зарадзіліся ў снежні 2018 года. За студзень-ліпень знешнегандлёвы абарот суб'ектаў гаспадарання Брызкай вобласці і Украіны ў цэлым склаў больш за 140 мільёнаў долараў, тэмп росту да аналагічнага перыяду мінулага года звыш 117%. У тым ліку экспарт вырас больш чым на 19%, імпарт амаль на 16%. Асноўныя экспартныя пазіцыі Брэскай вобласці – морапрадукты, газавыя пліты, керамічная плітка, малочныя прадукты.